Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем гаварыць пра Беларусь, тое, што вакол яе адбываецца і ўнутры яе таксама. Зараз мы акунемся у гісторыю як даўнюю, так і, можа быць, найноўшую гісторыю Беларусі. Пакуль што, вось бачыце, я ў такім вобразе скарыны, кажуць, мне вельмі пасуе, но тым не менш, пакуль што мне падабаецца. Ну што ж, наш чарговы госць у варшаўскай студыі, заснавальнік і кіраўнік школкі жалезнага дрывасека Сергей Кідышка. Добрый дзень, спадар Сергей. Вітаю вас, вітаю паважанае гаспадарства. Мы пачынаем нашу размову з такога у такім старадаўнім старажытным антуражы, але я спадзяюся пагаварыць з вами і пра сучасныя беларускія падзеі, а таксама пра традыцыі рыцарства і, можа быць, чаму тое, што мы маем тое, што маем, як кажуць у Беларусі сёння, гэта таму, што мы гэтыя традыцыі рыцарства недзе згубілі, страцілі, яны неяк так з нашай крыві беларускай недзе згубіліся, выветрыліся. Такім чынам, спадар Сергей, з чаго пачнем? З рыцарства і старадаўнасці ці, можа быць, з больш недаўніх падзеяў? Таму што я адкрыю таямніцу. Спадар Сергей у свой час служыў у дэсантнік, у дэсантуры паветрана-дэсантных войсках, і гэты чалавек быў, памятаеце, такія прыгожыя вельмі калоны, якія ішлі падчас пратэсных маршаў у Мінску з хлопцаў у беретах дэсантнікаў і ў цельняшках, у цельніках, як вы это кажаце, да, дэманструючы сваім выглядам, сваёй прысутнасцю, што армія з народам. Ну, але такім чынам вось мы сустракаемся з вами у варшаўскай студыі, і гэта сведчанне чаго? Што армія не зусім з народам? Я уж выбачайце, але так неяк так перайшоў да больш актуальных падзеяў. Ну, вы ведаеце, напэўна, адкажу адразу на гэтае пытанне наконт таго, з кім войска. Як і здаўна беларускай гісторыі мы маем такі падзел, ну, як і ў песні Лявона Вольскага «Менск і Мінск», то бок як Беларусь і Беларусія. Таму і войска падзелена, я лічу, па тых поглядах людзей, якія раслі, можа быць, у іншых Беларусях і маюць іншы светапогляд. Таму на пратэсныя маршы выходзілі хлопцы, у якіх як бы памкненне сэрца і душы было быць народам, бо яны і самі ёсць народ, як і любы чалавек, ён частка чагосьці цэлага. А тое войска, якое, пэўна, падпарадкоўваецца Лукашэнку, я не магу за гэтых людзей адказваць, бо не мае шмат знаёмых зараз. Ну, мы бачым, што калі разгортваліся падзеі, іх папросту не было вакол гэтых людзей. Пахавалася так званае гэта войска. Пасля стала зразумела, што войска здрадзіла народу, бо прысягалі яны наперш народу. Но мы бачылі гэтыя відэаролікі, калі ўнутраныя войскі казалі, што зачитывали присягу і казалі, а дзе там пра народ? Быў такі ролик памятны, калі вайсковец заказваў, а дзе пра народ? Цэласнасць Беларусі, а пра народ нічога няма. Ну, мы як бы выходзілі не толькі дэсантура, з намі выходзілі і марякі, маріманы, так бы по-вайсковаму, сапёры, пехацінцы, вось. Ну, то бок выходзілі людзі, якія адчувалі, што трэба быць разам. Але мы кажам пра тых людзей, якія служылі некалі ў дэсантуры, служылі некалі ў пехоце ці ў артылерыі, а не тых, хто вось ён зараз дзеючы, афіцэр там ці прапаршчык, ці яшчэ хто, і от ён такім чынам выйшаў, аказаў нейкую падтрымку народу. Я думаю, шмат ужо пра гэта сказана. Я, можа быць, скажу сваё меркаванне. Магчыма, трэба было быць нашым лідарам больш рашучымі. Трэба было даць загад. Хоць як бы і не мелі, Святлана Георгіевна не мела, можа быць, паўнамоцтваў, можа быць, не прыняла прысягу, але ж ад яе чакалі загаду. Я думаю, што чакалі ад яе загаду і войску. І калі б яна выдала загад, прызыў да паўстання, ці загадала б войску перайсці на бок народу, магчыма, гэта і было б, і адбылося. Но я не магу казаць
не магу адказваць за тое, што не адбылося з-за таго, што нейкія людзі не пайшлі на нейкія захады. Дарэчы, мы бачым сёння ў нас 1 лістапада, сёння ў нас прызыў да забастоўкі. І таксама мы сутыкаемся з той сітуацыі, што нашы лідары кажуць, што яны не падрыхтаваныя. І я не магу зразумець, як не падрыхтаваны. А чаго яшчэ чакаць? Ужо мінулы год. Столькі людзей зараз пад следствам, столькі людзей зараз у турмах, а яны кажуць, мы не гатовы, не той спрыяльны момант. Ну, колькі можна чакаць? Таму, магчыма, войска не перайшло на бок народа, таму што не было загада. То бок, пра гэта ўжо неаднаразова казалі розныя аналітыкі, што войска гэта людзі крыху іншага склада. Мы, дарэчы, таксама, калі выходзілі на акцыі, мы папросту хацелі... Была спачатку такая ідэя быць больш нейтральнымі, быць больш за супраць гвалту, якое адбывалася, як бы хацелі паказаць, што вайсковыя людзі все ж таки гэта не толькі ты як бы карацелі гэтыя каты, якія себе паказалі, бо адбылася дыскрэдытацыя войска. Ну, а от ужо ў цяперашні момант, як вы задалі пытанне, чаму ж все ж таки Варшаве, я магу адказваць толькі за сябе і магу сказаць, што на той момант я зрабіў ўсё, што я мог. За гэта я і атрымаў турэмны срок, крымінальную справу, і так атрымалася, што з меркавання бяспекі быў вымушаны з'ехаць. Дарэчы, я зараз пацікаўлюся, там было відэо такое невялічкае, не пазней я тут яго трошку паставім. Такім чынам, вось вы кажаце пра тое, што можа быць вот чаго чакаць, чаго вот часта прыйшоў, колькі можна чакаць. Але з іншага боку, вось паглядзіце, мы сустракаемся з вами вымушана у варшаўскай нашай студыі, а не мінскай. Вы, мы, якія вот пазбаўленыя магчымасці працаваць у Беларусі, вы, у якога крымінальная справа. І такіх людзей десяткі тысяч, калі ўжо не сотні тысяч, самых актыўных, тых, хто не баяўся быць у першых шэрагах тады ў 20-м годзе. І вот альбо за мяжой, альбо за кратамі, альбо пераслед адбываецца. Як вот хто? Вот павінен же ж заўсёды ж ёсць той першы, які ўстане і крыкне ў атаку, а калі іх не засталося? Ну, ведаеце, каб паўнавартасна адказаць на ваше пытанне, на першы, чаму мы як бы апынуліся з вами тут, трэба якраз мы зараз вяртаемся к пытанню гісторыі. Про тое, што мы казалі пра школку жалезнага дровасека, так бы мовіць, пра гісторыю. То бок мы ж не першая хваля гэта міграцыйная за 20-е стагоддзе, ввогуле за гісторыю Беларусі, так бы мовіць, яшчэ пачынаючы з часоў Рэчы Паспалітай, мы ж не першая хваля беларусінаў, ці да гэтага часу гэта былі ліцвіны, якія вымываліся з Беларусі, выганяліся, высылаліся. Вось, і я не бачу тут ніякай вялікай трагедыі, таму што мы цалкам паўтараем шлях нашых свядомых продкаў, але ж, канешне, трэба калісьці гэту тэндэнцыю змяніць ужо. Трэба калісьці зрабіць так, чтобы ўжо наступныя пакаленні ведалі тое, што было да іх, рабілі высновы. І, магчыма, зараз прыйшоў такі час, калі ўжо свядомасць беларусаў настолькі пашырылася масава, што трэба ўжо сказаць, што хопіць, уже дастаткова нам выязджаць, нас выганяць. Вось. І, магчыма, дзеля таго мы з вами і працягваем гэтую працу сваю. Хоць як бы тут на выгнанне, але ж ёсць такі лозунг сучасны «Беларусім, дзе жывем». То бок мы не кідаем справа Беларусі, мы робім, як бы, робім тое, што магчыма ў нашых магчымасцях. Я, вось, бачыце, працягваю тое, што рабіў на Беларусі. Дарэчы, на Беларусі таксама, каб сказаць, што гэта вольна рабіў, не. Гэта было напаў падпольная такая дзейнасць па знаёмых, па школках, па спартовых секцыях, праводзіў на валанторскіх пачатках заняткі, папросту дзецям распавядаў пра пагоню, пра нашы сімвалы, пра тое, што як бы афіцыйна не забаронена, але ж насамрэч заўсёды трэба было трымаць нейкую самацэнзуру, каб не падставляць людзей, якія пры пасадах і якія хочуць штосьці зрабіць, але ж не могуць. То я на дадзены момант у Варшаве сябе, можа, пачуваю чымсьці больш вольны, чым на Беларусі. Вось, ну, спадзяюся, што даў адказ в нейкай форме на ваше пытанне. Дарэчы, я вернуся да падзеяў лета, восені 20-го года. Ёсць вось невялічкае відэо,
з вашым удзелам, просто вот паглядзець яшчэ раз, прыгадаць, як тое было. И на самом деле армия с народом всегда была и есть. И мы всегда есть рядом с вами, пусть нас нету формы, мы никогда не уходим и не прячемся. Слава народу! Слава! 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 Это от всех десантников, от всех ребят, которые душой и сердцем с народом никогда не предают и не предадут свою присягу. От всех нас! Слава! Слава ВДВ! Слава ВДВ! Слава! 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 Слава народу! Слава! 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 Живе Беларусь! Живе! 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 Вольно! Ну вось это такі невялічкі фрагмент з пушкінскай, з метро Пушкінская, ускладанне кветак, і вы бачыце, колькі там дэсантнікаў, шмат тых людзей, якія, я так разумею, размова ідзе найперш пра людзей, якія не забыліся, што такое гонар, не забыліся, што такое народная армія, армія з народам і, можа быць, нават рыцарства. Наколькі ўсё ж такі вот это рыцарства, яно засталося у беларусах? Цяжка на такія пытанні адказваць агульна, бо заўсёды в такіх рухах задзейнічаны шмат людзей, і можна заўсёды выказваць сваё меркаванне ці кагосьці, ну, не ведаю, а задзець, абразіць, мои словы будуць выклікаць нейкія спрэчкі, таму буду казаць як бы сваё суб'ектыўнае меркаванне. Наконт таго, наколькі рыцарства засталося, наколькі генетычная памяць у нас існуе. Існуе. Так бы мовіць, магу сказаць па свайму прыкладу, бо выхаваны быў у савецкай школе, у савецкай, і так бы мовіць, Беларусі, зрусіфікаваны цалкам Менску, але ж у маладосці чамусьці памкненне беларушчыны гэтае з'явілася да беларушчыны праз Караткевіча, як шмат людзей, якія прыходзілі праз Караткевіча, наноў вучыўся чытаць па складах, засвоіў беларускую мову сам, і такім чынам дайшоў да рыцарства, да гісторыі, і як бы, ну, стаўся тым чалавекам, які ёсць. І ў 20-м годзе мы пабачылі, што шмат такіх людзей, якія з ніадкуль дасталі гэтай сцігі, ніхто ж не чакаў такой колькасці такого ўсяго, гэта ўсё з'явілася. Гэтаму ўсё ёсць абгрунтаванне, тлумачэнне сацыялагічнае, бо 10-12% шляхты, якія ў нас былі, якія былі расшляхечаны, шляхта была так знішчана, але ж засталіся дзеці нашчадкі. Вось гэтыя нашчадкі праз шмат пакаленняў, у іх і з'явілася прага і памкненне да справядлівасці, да свабоды. Вось мы бачым, што гэта з'яўляецца, гэта не знішчыць ніколі. Але ж, як у любой справе, за ўсё ж такі ёсць вось гэтае але ж. Так як сістэма гэта расійскай імперіі пасля савецкай, пасля лукашыцкага рэжыма метадычна знішчала гістарычную веду, мы бачым, што як бы людзі наноў, нават зараз у 20-м годзе, калі адбыліся гэтыя канцэрты ва дварах, людзі адкрывалі для сябе наших творцаў, спевакоў, якія ўжо існуюць на Беларусі 30 гадоў, спеваюць і Вольскі, і НРМ, і ўсе астатнія. А людзі гэтага не бачылі, таму што сфармавана такое стаўленне да гісторыі, як нібыта такіх людзей, як я на Беларусі, які рыцарствам займаюся, як нібыта гэта хлопчыкі нейкі не нагуляўшыся ў салдацікаў сваё дзяцінства, разумееце? Вось. І таму, ну што вы там са сваёй гісторыі, калі тое было? Ну, все ж ведаюць, што народ, які не памятае сваёй мінуўшчыны, не ўбачыць свайго будучыні. Таму я лічу па нашай моладзі зараз, потому што мы бачым, як колькі пакутнікаў за ідэю, за бел-чырвона-белы сцяг, за гісторыю Беларусі, мы бачым, што рыцарства гэтае наше нікуды не знікла. Папросту, як в адным фільме казалі, што рыцары нікуды не злікне, зараз папросту драконы іншыя. Вось. Таму, ну, я менавіта спрабую вось праз дзетак, даючы веду такую, як бы жывую гісторыю. Разумееце, не такія штучныя гэтыя веды пра тое, што быў нейкі Егіпет, нейкае тое. Я паказваю пра сваё. Вось, наша пагоня, нашыя колеры. Можаце паслухаць, можаце памацаць. І праз гэта, я спадзяюся, на Беларусі я себе такую паставіў як бы мэту, што вось магу ўдзельнічаць на 30-50 гэтых маладых душ і крыху ў іх закладваць. Канешне, падзеі 20-го года
перегарнули лёс кожнага з нас так, што я да гэтага часу, можа, мы і не асэнсавалі, што адбылося, бо яно адбываецца і зараз. Ну, але ж будзем жыць, будзем рабіць і спадзявацца на лепшае. Вось тая школка рыцарская жалезнага дровасека, якую вы ў свой час адкрылі ў Беларусі, наколькі ўсё-таки вялікая цікавасць была да яе? Я разумею, што кожны хлопчык у юнацтве, ён марыць, яму хочацца быць рыцарам там і гэтак далей, але ўсё ж таки наколькі гэта ўсё сур'ёзна і наколькі ўвогуле вось гэтае рыцарства яно, ну, ад водгук знаходзіла ў сэрцах беларусаў? Ну, ведаеце, мяркуючы па тым, як рэагавалі дзеткі, а дзеці, яны ж заўсёды адчуваюць шчырасць. Дзяцей не падмануць. Вось. І наколькі, напрыклад, я прыносіў просто, ну, заўсёды спрабаваў нейкія падарункі рабіць, там нейкі прэзенцік. Я прыносіў просто чырвона-белыя стужкі. Я нічога не казаў, што з імі рабіць. Но пад канец занятку, напрыклад, былі прыклады, калі дзеткі самі абвешвалі стужкамі, галаву себе абкручвалі, ці рабілі гэтыя бранзалецікі. І усмешкі былі на тварах у дзяцей. Гэта, ну, як бы, ўсё як бы, як это кажуць, новы раз сустракалася. Але ж, канешне, я не рабіў, толькі, ведаеце, калі гэта як лекцыя гістарычная, што вось быў такі князь, ён зрабіў тое, гэта нікому не цікава і сумна, і нават дарослым. Вось, я рабіў заўсёды такі інтэрактыў. Распавесці, патрогаць, памацаць. Я ведаю, што штосьці адклалось сёння, штосьці заўтра. Вось. І, ну, па бацьках, калі быў кантакт, я таксама бачыў, што гэта цікава, бо у нас жа дарослыя людзі не ведаюць сваю гісторыю. Я не кажу толькі пра мову, пра гісторыю, бо вось калі з'явілася, атрымалася, што была пандэмія, то шмат людзей же пачалі шпацыраваць па Беларусі турыстычна і адкрылі для сябе нашу краіну. Ну як так? Вось, ну як мы жывем і не бачым. Таму крыху, можа, я зараз ужо боку адыходжу, але ж я лічу, што тут не толькі для дзетак эта школа, тут можна рабіць і для бацькоў. І водгук будзе. Вы бачыце, я такую зрабіў, магчыма, інсталяцыю, бачыце, сухое дрэва, каменчыкі. Каменчыкі, я лічу, гэта як наша гісторыя. То бок гэта просто груда такая нейкіх цвікоў, старых камянёў, і кожны з іх гэта нейкі падмурак велічэзнай гісторыі. Калі мы складзем з гэтых каменняў прыгожы дамок, то вось гэта кветка напаўсухая, якая, можа, сімвалюе Беларусь, можа з'явіцца зелёныя гэтыя почкі, лісточкі, разумееце, і заквітнее гэта Беларусь. То бок, канешне, гэта спадзяванне. Ну, буду рабіць всё для гэтага. А наконт таго, што вы кажаце, вось акцэнт на рыцарства, гісторыя, я, канешне ж, чалавек сучасны. І, канешне ж, існуючы в грамадстве сучасным, я не стараюся быць толькі ў рэканструкцыі. Шмат такіх маіх знаёмых ёсць, якія закопваюцца гэту рыцарскую рэканструкцыю альбо напалеонікі, альбо другой сусветнай вайны, і я часам сам гэтых людзей не разумею, бо яны сышлі з гэтага як бы света, свет нейкі паралельны такі, і жывуць толькі вось сярод сваіх калегаў. Я, ну, вось, просто ўжо прыйшоў пэўны час так крыху змяніць вобраз гэты, прыбраць рыцарскі. Я спрабую заўсёды, як я казаў, рабіць нейкі мікс з беларускай гісторыі, жывой гісторыі. Таму, кажучы іншай мовай знакаў, я чалавек сучасны. Вось, бачыце, на мне наша ўжо такая кашуля традыцыйная, дэсантны цельнік, да тэмы размова. Таму, як бы, я хачу паказаць сваім гэтым усімі дзеямі, што трэба ведаць гісторыю, але ж і жыць у сучасным свеце, браць адтуль самае каштоўнае, самае карыснае, пераносіць сюды і ствараць сваю Беларусь, новую Беларусь. Ведаеце, вось я чамусьці вы так хоць і сказалі, так не трэба акцэнтавацца менавіта і выключна на рыцарстве, але я зараз уявіў сабе, это ж вот колькі фантазіі, такога падыхода творчага было у беларусаў падчас гэтых маршаў. Мы там бачылі і дудароў у строях, там і, ну, чаго толькі не бачылі. І я ўявіў сабе, вось столькі ж было людзей, якія цікавяцца рыцарствам. І вот уявіце сабе, ідзе марш, а наперадзе ідзе калона рыцараў і рушаць яны ў бок драздоў. Конечно. Было б гэта вельмі прыгожа. Добрая карцінка і добрае жаданне было ў мяне і ў шмат маіх знаёмых. Але ж людзі з рыцарскага руху былі ў шэрагу пратэстоўцаў. Дарэчы, ў гэтыя дні адбываўся вось судовы працэс над музыкамі.
якія былі па справе дударова асуджаны, яшчэ ідуць пад следствам. Ведаеце, што шмат людзей з рыцарства папросту, мне не зразумелы гэты страх, ну як это па-іншаму назваць, баяцца папросту себе абазначаць, каб гэта ўлада, якая зараз нішчыць усе грамадзянскую актыўнасць, каб не знішчен быў гэты рыцарскі рух, бо шмат хто мае памяшканне ў дзяржаўных установах. Ну што тут ужо казаць, я нікога не падстаўлю гэтым, бо ўжо зараз адбываецца тотальная зачыстка, тотальны тэрор. І, канешне, рыцарства, якое дало столькі людзей свядомых, цікаўных, гістарычных, вось, яно падпадзе пад удар. А, канешне, як вы кажаце, калі б ішло рыцарства наперадзе, то мы б, канешне, не хачу громкіх гэта слоў сказаць, раскідалі б гэты амап, бо шмат на фестывалях было і бугурта ўсяго. І, канешне, гэта нізкая актыўнасць мне не зразумела. Але ж я ўжо возрастны, так бы мовіць, рыцар. Я сышоў крыху, вось, бачыце, в іншы кірунак. Я не магу адказваць за іншых людзей. У кожнага сваё меркаванне, свая праўда. Тое самае можна, в прынцыпе, выказаць прэтэнзію і да десантуры, з якой мы выходзілі. Ну, ведаеце, мы ж бачым такую прыгожую карцінку. Выйшлі хлопцы, сказалі, а вось, напрыклад, все ведаюць рэпрэсіі, якія тычылі спартоўцаў ці там медыкаў. Тое самае і да нашага колу былі рэпрэсіі, былі правакацыі, былі затрыманні. Дарэчы, некалькі хлопцаў сядзяць, зараз адбывае срокі. Вось 15 лістапада быў затрыманы год таму Руслана Костка, хлопец Салігорскі. Дарэчы, гэта да пытання рыцарства. Хлопец Салігорску выйшаў адзін, прайшоў цалкам праз весь горад Береце са сцягам бел-чырвона-белым. Яго спынілі 5 міліцыянтаў. Ён прад'явіў дакументы, яго пачалі вырываць сцяг, завалілі яго на землю, пасля на судзе пред'являлі, што той міліцыянт, на якого ён упал, які сам пачаў гэтую бучу, нібыта атрымаў траўмы, заламал яго амап, все, панеслі 3 гады. А хто гэта як не рыцар? Хто гэта як не той, як шляхціч, які адзін выйшаў, разумееце? Альбо, як кажуць у десантуры, адзін у полі воін. Ён выйшаў адзін, пра такіх трэба песні складаць. Разумееце, так, ён выйшаў не са зброі, бо, можа быць, на відэо там заўважылі, у мяне был таксама плакат, што мы супраць гвалту, мы супраць насілля. Мы выйшлі паказаць, што так, мы былыя вайскоўцы, але ж мы хочам спыніць гэты гвалт. Шмат я чуў тыя дні, што вось вы дэсантнікі, вы мусіце зрабіць тое, зрабіць гэта. Ну, паслухайце, все ж хацелі мірным шляхам штосьці зрабіць, так? І не было часу. Я зараз разумею, дзе мы дапусцілі памылкі. Але ж я зноў жа кажу пра нашых лідараў, якія маглі прааналізаваць досвед Украіны. І на Украіне, напрыклад, Парубій, самаабароны казаў, што альбо мы перамагаем, альбо мы все сидзім. Вось. Мы тое самае, все людзі, якія выйшлі, зараз рэпрэсуюцца, бо адразу ж было зразумела, альбо перамога, альбо тэрор. Вось мы атрымалі зараз тэрор, бо была нерашучасць лідараў. Я разумею, што шмат людзей недасведчаных, але ж мы згубілі час, разумееце? Я магу толькі зараз гэта канстатаваць, не абвіняючы нікога, бо людзі сядзяць у турмах, людзі пакутуюць. Вось, так давайте папросту не забывацца пра гэтых людзей, давайте падтрымаем ідэю забастоўкі, бо штосьці ж трэба рабіць, бо людзі гніюць у турмах, а як я сам які прайшоў праз Жодзіна, як рэсна, я ведаю, што гэтыя мантры пра тое, што трэба пачакаць, вось зараз, ведаеце, яны не дапамагаюць тым, хто сидзіць у вязенні. Трэба канкрэтныя дзеянні. Але ўсё ж таки канкрэтныя дзеянні, вось вы разумееце, вы кажаце лідары, чого тут, як і мы з вами, за мяжой. Там засталіся людзі, якія вось сядзяць і думаюць, што я далёкі ад палітыкі, яны там сядзяць і сядзяць сабе, прыйдзе час, выйдуць на волю, а я тут зараз выйду і страчу працу, нават калі не патраплю у турму, але страчу працу, за што я буду сям'ю карміць, і гэтак далей, гэтак далей. Звычайныя такія, не будем нікога абраджаць, но большасць людзей ва ўсім свеце жыве паводле вось такога бачання гэтага свету. На каго спадзявацца? Я скажу толькі тое, што і так все ведаюць, што толькі на сябе можна спадзявацца, толькі можна на свае нейкія дзеянні. Мы бачылі забастоўку працоўных, і бачылі Лукашэнку, спужаного, які бегал по заводзе і щось там кричаў.
так і трэба разумець, што за ім стаяла ўзброеная ахова, таму людзі, можа, больш рашуча не рабілі штосьці. Але ж трэба таксама разумець, зноў жа гэта перасекаецца з маім адукацыйным праектам, што наш народ вельмі лёгка падмануць, што і зрабіў Лукашенко, чым скарыстаўся. Тое, што ён, да яго былі патрабаванні сыходзь і дай нам чесных выбараў. А што ён забалтал народ наконт нейкага рэферэндума. Да, большасць людзей нават не разумее, што за рэферэндум навошта гэта. Просто не трэба даваць сябе ашукваць чалавека, які шмат гадоў ужо падманаў, якому веры няма ні яму, ні яго атачэнню. Гэта ўсё здраднікі, і вайсковае гэта кіраўніцтва, і гэта людзі, уже шмат пра гэта казана, было нейкай атрицательнай селекцыі. Вось. Папросту нельга ім верыць, і трэба зразумець, што спадзеў толькі на сябе, што вы зараз баіцеся выйсці, каб не згубіць заробак, так заўтра гэтага заробка проста не будзе, бо ён і так тае на вачах, гэты заробак. Лекі даражаюць, льготы убіраюцца, ежа даражае. Што тут сказаць? Мы ж бачым, што нічога не будзе адбывацца. Баіцеся, як кажуць, хата з краю гарыць першая. Вы тоже шмат пра гэта казалі, я не хочу просто паўтаряцца. Пра тое, што лідеры за мяжой. Так мы не першая нацыя, якая в такой сітуацыі апынулася. Шмат народаў вакол нас і ввогуле жылі ў такой сітуацыі, калі лідеры за мяжой. Так гэтыя лідеры маглі выпрацаваць стратэгію, маглі да чагосьці заклікаць. Мы ж зараз бачым, ёсць гэтыя рухі, ёсць ініцыятыва. Трэба верыць і штосьці рабіць самім. Мы зараз у Польшы, напрыклад. Вось таксама трэба браць урокі ў Польшы. Больше таксама не ўсё было проста. Калі ввялі вайсковы стан, у іх пасля, падаецца, на 8 год было заціша. Людзей пужалі, але ж размаўляючы з палякамі, я ведаю, што палякі кажуць, што такого геноцида, як на Беларусі, не было. Не было. То бок мы маем паўнавартасную акупацыю і паўнавартаснае знішэнне беларускага насельніцтва, беларускай ідэі ўвогуле. Так тут трэба ўжо разумець, што далей няма чаго чакаць. І папросту гэта як фашысты ў вайну. Я, дарэчы, нашадак падпольшчыкаў менскіх, і ў мяне гэта ўсё ў крыві разумение таго, што на Беларусі зараз вораг, і ён папросту знішчвае ўсё, што можа знішчыць. Так альбо жыем, альбо паміраем. Все, што магу сказаць. Давайте на заканчэнне праграмы вернемся, можа, да больш таких жыццесцвярджальных, скажем так, нягледзячы на тое, што вы былі вымушаныя под пагрозай под рэальным крымінальным пераследам з'ехаць з Беларусі, апынуліся ў такой сітуацыі, калі на новым месцы ў чужой краіне трэба будаваць сваё новае жыццё ці жыццё наноў, але тым не менш вось ад сваіх напрацовак, ад свайго таго, што вас пакліканне, якое у вас ёсць у сэрцы, не адмовіліся, і нават тут у Варшаве плануеце працягваць знаёміць дзяцей з традыцыямі беларускага рыцарства, і рыцарства ўвогуле. Як, што, дзе, куды можна прыйсці, прывесціць сваіх дзяцей беларусам, а можа і палякі зацікавяцца. Дзякую за тое, што даеце магчымасць крыху распавесці пра гэта. Вось плануецца на гэтым тыдні, на 7 лістапада, дарэчы, у піку, так бы мовіць, гэтай даце, гістарычна, якая усведомілася як дзень кастрычніцкай рэвалюцыі у нас. 7 лістапада плануецца занятак у цэнтры беларускай салідарнасці. А 4-й, падаецца. Прыходзьце, калі ласка, прыводзьце сваіх дзетак, пачнем адтуль. Шмат зараз беларускіх пляцовак, якія запрашаюць, якія даюць магчымасці і гуртуюць вакол сябе беларусаў і дарослых, і маленькіх. Таму яшчэ раз, 7 лістапада, цэнтр беларускай салідарнасці, а 4-й прыходзьце на заняткі, запрашаю. А далей будзе бачна, будзем жыць, будзем Беларусі, дзе жывем. І я шчыра веру ў нашу перамогу, вам жадаю трываласці. Падтрымлівайце все ініцыятывы, не трэба баяцца, трэба рухацца толькі наперад. Жыве Беларусь. Але вот вашыя заняткі, яны вы нейкім чынам змянілі падыход, падачу у адрозненне ад таго, што было на Беларусі? Вот ўсё ж таки там новае месца, можа, новыя эмоцыі, новыя ўражанні. На дадзены момант змянілася тое, што не маю так шмат антуража, разумееце, гэта ўсё засталося на Беларусі, тое, што атрымалася перавесці адтуль, то маю тут і напрацую. Вось, гэта велізарная змена, што пакуль не хапае
матэрыяльную чагось, але ж мы живем у горадзе і ў краіне, якая шануе сваіх герояў, якая цалкам нацыянальная, і імёнамі наших нацыянальных герояў тут названы вуліцы, тут нават само паветра дышыць гісторыі. Гэта першае. А па-другое, тут я магу спакойна, не аглядваючыся на тое, каб не паставіць якіх настаўнікаў ці кагосьці казаць пра нашы сімвалы, пра нашу гісторыю, то атрымліваецца, што тут я больш вольны, чым на Беларусі. В астатнім все тое самае. Ты ж самі беларусы, як не дзіўна, нас тут вельмі шмат. Каля кагосьці гэта сумна, хтосьці з іншых нацыянальнасцяў здзіўляецца, як вас, беларусаў, як вы толькі ж прыехалі, столькі вас тут, як вы. Ну, будзем трымацца, таму спадзяюся, што моцна не зменіцца маё жыццё тут. Буду беларусіць. Ну што ж, будзем спадзявацца, што не толькі беларусіць, не толькі нагадваць пра традыцыі рыцарства і, можа быць, гадаваць рыцараў будзе спадар Сергей. Спадар Сергей, скажыце, вот я просто вярнуся яшчэ на заканчэнне, мне просто цікава ваше меркаванне. Вы закранули тэму, што вот пэўныя там рыцарскія, не ведаю, клубы там ці там вот яны там паспрабавалі і спрабуюць адсядзецца, адмаўчацца, і вот не чапаюць, і мы будзем там далей. Я пытаўся шмат у каго, там у музыкаў, у там літаратараў, там у іншых людзей творчых, найперш неяк так сталася, што вот як адаб'юцца гэтыя рэпрэсіі на стан там, я не ведаю, культуры Беларусі, на стан там музыкі, там развіцця музычнага Беларусі, на рыцарстве. Вот на ўсім гэтым руху, на ваш погляд, як гэта ўсё адаб'ецца, як сыходзячы з таго пункту гледжання, што шмат хто з прыхільнікаў, скажем, гэтага руху трапіў пад рэпрэсіі, так і з таго боку, што вот частка рыцараў, так бы мовіць, мы тут вот тихонечко так вот, мы тут рыцары такой у лесе адсядзімся. Ну, кепска адаб'ецца, як і на ўсім грамадстве нашым будзе адкат назад, бо папросту, як і выкладанне беларускай гісторыі, напрыклад, у школе, і немагчыма выкладаць па-расейскую, трэба гісторыю Беларусі выкладаць па-беларускую, нельга нейкія тэмы абыходзіць, як у нас было прынята бітвы з Расіяй абыходзіць. Ну як так? Это не паўнавартасная гісторыя. Тое самае, калі рыцарства, якое гучна пры сябе заяўляе, пры гэтым баіцца выказаць штосьці, ну якое гэта рыцарства? І, канешне, гэта кепска для іміджу, для адукацыі, для ўсяго гэта кепска. Ну, але ж мы бачым такую сітуацыю ў краіне, што ўся наша краіна ідзе ў заняпад за аднаго толькі чалавека. Таму выйсці толькі адно, не толькі датычна рыцарства, а ўсяго. Трэба змены, патрэбны змены. І тады як бы і гонар вернецца, і справа пойдзе. Все, што могу адказаць, зноў жа, агучваючы толькі сваё меркаванне, ну, калі хтосьці пакрыўдзіцца, ну, выбачайце, сябры, але ж трэба было рабіць, а не адседжвацца. Все, што могу сказаць. Таму, каб быў гонар, каб пасля можна было выходзіць смела на турнір, на бугурт і казаць, што мы рыцары ВКЛ, і наш сцяг белы, а не... Ну, выбачайце, крыху панесла. Ну што ж, што баліць? І не трэба саромецца пра гэта гаварыць. Калі бачыце, што нешта не так адбываецца, то лепей пра гэта сказаць, чым адмаўчацца са спадзяваннем, што само пройдзе і выправіцца. Таксама, можа, яшчэ маю долю, секундачку, зноў жа пра дэсантную тэму. Таксама хацеў бы заклікаць тых сваіх знаёмых, з імі выходзілі, хто застаўся, не забывайце пра тое, як мы ішлі. Не забывайцеся пра то, хто мы і чым нас абавязак і якая была прысяга. Нікога ні да чого не заклікаю, бо нават такі заклік як бы невінны праз эфір можа абгарнуцца паследствамі для людзей, але ж сказалі А, трэба рабіць і Б. Вось, все, што магу сказаць. Ну, а я яшчэ раз нагадаю, што 7 лістапада у Цэнтры беларускай салідарнасці спадар Сяржук Кідышка будзе праводзіць сваю такое першае, я так разумею, першы збор школкі жалезнага дровасека. Так што беларусы Варшавы, а можа быць і не толькі Варшавы, калі ласка, завітвайце, прыводзьце дзяцей, самі прыходзьце, прыводзьце сяброў палякаў, будзе цікава. Сергей Кідышка, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце Еўрарадыё. З вами быў
Зміцер Францыск, Лукашык з Карына. Дякую вялікі. Дякую, счастливо.